Смяротна небяспечная стихия. Навальницы з ураганным ветрам пронесліся по Беларусі. Под пагрозай карцару палітвязняў шклоўскай калоніі прымушаюць рабіць боепрыпасы для расійскай арміі. Мінус на рахунку. Кліенты 3 банкаў засталіся без грошай праз тэхнічны збой. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне і прашу паставіць бяспечны лайк пад трансляцыяй. Сіноптыкі папярэджвалі, іхны прагноз спраўдзіўся. Беларускую сталіцу і ваколіцы накрыла моцная залева. На некаторых адцінках Менску рух грамадскага транспарту быў часова спынены. У соцсетках з'яўляюцца відэа з вялікімі градзінамі і затопленымі вуліцамі. Як гэта было, паглядзім без каментара. Магілёўшчына, Віцебшчына і часткова Гарадзеншчына трапілі ў вір непагадзе. Навальнічны фронт прынёс не толькі разбурэнне, але і трагедыю. Загінула маладая жанчына. Метэаролагі запэўніваюць, што цыклоны мусяць аслабнуць, але ў найбліжэйшыя сотні варта і надалей чакаць моцных залеваў ды шквалістага ветру. Тым часам на ліквідацыю наступстваў начной стыхіі кінулі ўсе магчымыя сілы. Ратаўнікі, леснікі і нават следчыя прыбіралі завалы дрэваў. Энергетыкі аднаўлялі электрычнасць у дзясятках паселішчаў. Падрабязней у наступным матэрыяле. Это какой-то кошмар. Это стихийное бедствие. Ни одного дерева не осталось. На Магілёўшчыне ад падзення дрэва загінула 32гадовая жанчына. Разам з мужам яна адпачывала на Дняпры. Яшчэ 4 магілёўцаў, у тым ліку 15гадовы падлетак, трапілі ў лякарню з траўмамі. Колькасць выкарчаваных дрэваў, пашкоджаных дамоў і аўтамабіляў усё яшчэ не падлічаная. Аднак наступствы ўрагану, што ўчора вечарам бушаваў у вобласці 1,5 гадзіны, шакуюць. После того, как мы закончим работу на улицах, дорогах, после того, как мы на социальных объектах берем деревья, это детские сады, школы, больницы уже запустились, у нас были проблемы с больницами, мы начнем отрабатывать сообщения о частном секторе. Магілёўскія ратавальнікі пераведзеныя на ўзмоцнены варыянт нясення службы. Для ліквідацыі наступстваў непагадзі выклікалі ўвесь асабовы склад і задзеялі ўсю даступную тэхніку. Паводле Мінлесгасу у вобласці пашкоджана каля 300 гектараў лесу, які патрабуе суцэльных санітарных высяканняў. Энергетыкі ў сваю чаргу аператыўна займаюцца аднаўленнем электразабеспячэння. Понятно, что были перебои с электроснабжением, с водоснабжением. Вот как докладывал представитель Могилёвэнерго, частично они еще остались не реализованы, так как есть повреждения на линии электропередач, они еще пока не восстановлены, и некоторая часть Заднепровья у нас сейчас пока без электроснабжения. Как там, Фёдорович, живая она? Ну, скоро не вырвала. Навальнічны фронт накрыў і Віцебшчыну. Шквалісты вецер і залева трывалі ўсяго гадзіну, а ў выніку 54 населеныя пункты засталіся без электрычнасці. Пабітыя і пазрываныя дахі дзясяткаў дамоў, адміністрацыйных і гаспадарчых пабудоваў. Паводле МНС асабліва пацярпелі аграгарадок Вархі і вёска Прудок у Гарадоцкім раёне. Направлены силы и средства с других регионов по оказанию помощи гражданам по восстановлению кровель. Имеется соответствующий строительный материал.
Сёлета гэта не першы ўраган, што нясе з сабой разбурэнне ды пашкоджанне маёмасці. Уласнікі прыватных дамоў змогуць атрымаць кампенсацыю паводле дамовы абавязковага страхавання Белдзяржстраху. Памер залежыць ад тыпу страхавання, зазначаюць юрысты. Пры пашкоджанні аўтатранспарту атрымаць выплаты выйдзе толькі ў выпадку наяўнасці страхавой дамовы «Каско». Ничего не предвещало. Просто тучи, начал подниматься ветер, деревья просто начало ложить, выворачивать с корнями. То есть у некоторых крыши поснимал. Паводле Мінэнерга аднаўленчыя працы цягам дня праводзіліся ў 50 населеных пунктах на Магілёўшчыне і Віцебшчыне. Сёння ж Белгідрамет зноў папярэдзіў пра надзвычайныя умовы надвор'я. Найбольшай частцы тэрыторыі краіны ізноў прагназуюць навальніцы з залевамі ды шквалістым ветрам. Марыя Сасой, Юлія Лабанова, Белсат. Праца сістэмы адноўленая, балансы рахункаў вярнуліся ў актуальны стан, заяўляюць у банкаўскім працэсінгавым цэнтры. Пры гэтым людзі працягваюць скардзіцца, што сродкі на банкаўскія рахункі не вярнуліся. Збой пазбавіў магчымасці карыстацца ўласнымі грашыма кліентаў найбуйнейшых банкаў. У чым прычына аварыі і як яна паўплывае на давер беларусаў да банкаў, разбіралася Ірына Дорофейчук. Когда у тебя минус на карте, мы идем в банк. Гэтак з гумарам зрэагавалі некаторыя кліенты буйных беларускіх банкаў на тэхнічны збой у працэсінгавым цэнтры. Аднак усё ж тых, каго сітуацыя ўстурбавала, падобна болей. Цягам першай паловы дня карыстальнікі скардзіліся, што спісаныя напярэдадні грошы так і не вярнуліся на рахункі. Хаця цэнтр пра ліквідацыю наступстваў збою абвясціў каля 4 раніцы. У нас фиксируется то, что сбой в аппаратно-программном комплексе банковского процессингового центра. Он на данный момент успешно устранен. Все, на карточках все в порядке. Праблемы ў працы банкаўскага працэсінгавага цэнтру адбыліся напярэдадні. У выніку у некаторых карыстальнікаў картак Беларусбанку, Белаграпрамбанку і Белінвестбанку балансы абнуліліся або нават выйшлі ў мінус. Минус 725 рублей на карте. Афіцыйнага тлумачэння, што паслужыла прычынаю збою ў працы апаратна-праграмнага комплексу, на момант рыхтавання матэрыялу не было. Это может быть и DOS-атака на сам процессинговый центр, проблемы при обновлении каких-то компонентов программного обеспечения, попытка удаленной хакерской атаки, перепады напряжения, по сути, все что угодно. Аднак банкаўскі працэсінгавы цэнтр звяртае ўвагу, што сродкі з рахункаў маглі знікнуць не толькі праз сістэмныя непаладкі. Неадпаведнасць астачы, у тым ліку і адмоўная астача, можа паўстаць з прычынаў, не звязаных з паўсталым збоем, напрыклад, у выніку апрацоўвання валютна-абменных аперацыяў, наяўнасці вяртанняў і з іншых прычынаў. Пры гэтым у кантакт-цэнтры установы скіроўваюць з пытаннямі ў банкі і сцвярджаюць, што ўсе няправільна спісаныя грошы вернуцца на рахункі кліентаў. Тое ж сцвярджаюць і працаўнікі банку. Как правило, всегда исправляют. То есть не может так, что, не бывает такого, что деньги спишутся и в никуда, и что ни за что будет это списание. То есть, когда происходят какие-то сбои, всегда эти сбои урегулируются. У выпадку, калі пры адключэнні пацярпела база звестак, на аднаўленне інфармацыі і сапраўды неабходны час, кажа эксперт. Што ж да фінансавай бяспекі, то адзінай слушнай рэкамендацыі не існуе. Рекомендация хранить деньги в нескольких банках здесь может не сработать, потому что несколько банков, использующие этот процессинг, пострадали. Храните деньги частично в наличной валюте или в наличных деньгах, чтобы можно было спокойно не переживать, если карта не работает, интернет отвалился и так далее. У век лічбавых тэхналогіяў гэткія праблемы не рэдкасць. Напрыклад, летась у Нямецчыне маштабны збой банкаўскіх картаў адбываўся двойчы. Разлікі ж карткаю робяцца немагчымымі нават пры адключэнні электрычнасці, як сёлета падчас блэкауту ў Іспаніі ды Партугаліі. Ірына Дорофейчук, Белсат. Краму ў вёсцы Добры Бор Баранецкага раёну прыехалі праверыць працаўнікі тэлеканалу НТ. Прычына ў скарзе сямейнай пары на пустыя паліцыі, якую яны выклалі ў тык-току. Падчас візіту журналісты праўладнага медыа не знайшлі недахопу ў таварах. Як растлумачыла прадавачка, некаторыя прадукты скончыліся праз наплыў людзей у спякотныя выходныя. Намеснік старшыні баранавіцкага райвыканкаму Дзяніс Гарноўскі не стаў хаваць ад дзяржаўных карэспандэнтаў, што пытанні да якасці абслугоўвання ў сельскай мясцовасці здараюцца, але іх, маўляў, намагаюцца аператыўна залагодзіць. Продажы новых аўтамабіляў пасля росту за першыя 3 месяцы пайшлі на спад.
Гэтак сёлета ў чэрвені набылі на 13% менш новых аўтаў, чым у гэтым месяцы летась. На рынку падтрыманых машынаў таксама праглядаецца падзенне попыту. У чым прычына і якія аўты могуць сабе дазволіць беларусы? Юлія Цяльпук. Новыя аўтамабілі заводу «Белджи» уся ж лідары дылерскіх продажаў. Джили і расійскія лады закрываюць каля 80% рынку новых аўтаў, згодна са звесткамі Беларускай аўтамабільнай асацыяцыі. Пасля іх кітайскія бренды і еўрапейцы Nissan ды Audi. 3 месяцы запар продажы падаюць ва ўсіх дылерскіх цэнтрах. Цены нормальные, адекватные цены, и люди готовы покупать, но так как кредитование немножко упало в качестве, поэтому люди не могут все воспользоваться этой услугой. Взять кредит и купить новую машину. Усё таму, што Нацбанк абавязаў банкі стрымаць спажывецкія пазыкі. У аўтакрэдытаванні да 19% вырасла разліковая велічыня стандартнай рызыкі. Павысілася стаўка рэфінансавання, а тэрміны крэдытавання скараціліся. У выніку нават крэдыты на Джили падаражэлі ўдвая. Напрыклад, у Сбербанку стаўка ў выльготным перыядзе вырасла з 5 да 9,5%, у асноўным перыядзе да 14,5%. Крэдыты на замежныя аўты яшчэ даражэйшыя. Рынок легковых аут – гэта частка цалкам эканомікі. Мы назіраем ахалоджванне эканомікі і Беларусі, і Расіі, спыненне росту заробкаў, падвышэнне крэдытаў. Калі мы бачым сёння кошты аўтакрэдытаў на ўзроўні 16 і вышэй адсоткаў гадавых, мы разумеем, што ў гэтых умовах у беларусаў няма ніякага аптымізму. У чэрвені афіцыйныя дылеры прадалі ў Беларусі на 13% менш аўтаў, чымся за аналагічны леташні перыяд. На рынку падтрыманых аўтаў бачым ускосныя сігналы падзення побыту. Цэны стабілізаваліся на ўзроўні канца 24 года, а колькасць абвестак на abw.by расце, што можа сведчыць пра меншыя аб'ёмы закупаў. Усё больш абмежаванняў для еўрапейскага секанду. З сярэдзіны мінулага года нельга ўвозіць аўты з рухавіком большым за 1,9 літра і кузавам большым за 165 сантыметраў. Праз год аўтаблогеры яшчэ не заўважылі абмежаванняў. Почему? Потому что G30, X5, X7, вот мы сейчас еще туда дойдем, все есть. А паўгода таму еўрапейскіх аўтаўладальнікаў абавязалі рабіць лічбавыя пашпарты, што цягне за сабой выдаткі на афармленне, сертыфікацыю і пацвярджэнне спраўнасці. Раньше я мог бы привезти автомобиль немножко подбитый, немножко с косяком, то есть учитывая то, что я там отдам какие-то деньги на восстановление, и у меня есть силы для этого. После этого закона европейского исключено. То есть я не смогу купить подбитый автомобиль, там, не заводной какой-нибудь. Я имею право купить только целый автомобиль. И, естественно, цена будет на него выше. Напрыклад, завезены летась Opel Grandland X аўтамат 2018 года выпуску з 1,5-літровым рухавіком прадаваўся за амаль 59 тысяч рублёў. Завезены сёлета будзе даражэйшы на 300-700 еўраў, то бок максімальны прайс складзе 61 тысячу. Гэта выдаткі звязаныя непасрэдна з лічбавым пашпартам еўразвязу. Адныя даплацяць, іншыя не. Мы прызвычаемся да таго, што ў Беларусі амаль палова рынку гэта кітайскі аўтапром. І, напэўна, будзе таксама такі вялікі рынок бэушнага кітайскага аўтапрома, і людзі таксама прызвычаюцца. Долю ў сегменце патрыманых аўтаў кітайскі аўтапрам будзе пашыраць па меры вымывання з рынку ўжо прыгнаных еўрапейскіх машынаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Прымусовы ўдзел у абслугоўванні расійскага ваенправу і, як вынік, загубленае здароўе. З гэтым стукаюцца вязні шклоўскай калоніі нумар 17. Тут, пасля пачатку поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны значна павялічылася колькасць замоваў на вайсковую прадукцыю. Сведчанні дае Міжнародны камітэт расследавання катавання ў Беларусі пра невыносныя працоўныя умовы для палітзняволеных, якіх скіроўваюць на самыя цяжкія і небяспечныя працы, распавядзе Марыя Сысой. Не проста калонія, а звяно ў ланцужку паставак для расійскай арміі. Гэта пра шклоўскую калонію нумар 17, вядомую як адну з самых жорсткіх у абыходжанні з палітзняволенымі. Менавіта тут забілі Вітольда Ашурка. Былыя вязні сведчаць, іх прымушалі абшываць расійскіх вайскоўцаў і рабіць скрыні для ракетаў, танкавых мінаў, снарадаў сістэмы «Град». Я видел, что сбивали ящики,
и видел, что их покрывали вот этой зеленой краской, вот это все обрабатывали. Вот, но политически у нас вот было это реально вот, ну не дай бог туда, потому что это вот тот был случай, когда тебе бы пришлось отказываться, и тебе априори проехало бы в ШИЗО. Работают все подряд, и политзаключенные, и не политзаключенные. Отказаться от работы в принципе невозможно. Если ты не выходишь на работу, то тебе засчитывают нарушения, несколько нарушений делают злостникам, 411 статью, и в результате которой потом отправляют на тюремный режим, где условия еще хуже. Сведчанні пра расійскія вайсковыя замовы беларускім калоніям не адзінкавыя. Праваабаронцы маюць інфармацыю пра горадскую калонію нумар 9, дзе існуе сакрэтны цех. Туды палітзняволеных акурат боятся допускать. На территории колонии построили секретный цех, в котором заключенные собирают ракеты для российской армии. То есть в ВК привозят составляющие для этих ракет, заключенные собирают их каркас, красят, закладывают там какой-то механизм внутрь, а после отправляют там куда-то дальше, где их уже дополняют боевой частью. Работают там в 2 смены с 8 утра до часа ночи, цех обнесен колючей проволокой. Былыя палітзняволеныя дапамаглі задакументаваць умовы працы ў калоніі нумар 17. Палітычным даюць самыя цяжкія і шкодныя працы: перанос бардзюраў, апрацоўванне вырабаў хлёркай, чыстку кабеляў, дзе плавяць таксічныя матэрыялы. На тэрыторыі спальваюць гуму, вязні дыхаюць атручаным паветрам. Покрышка лампелаза, вот эта вот здоровая махина, ее нужно было разрезать. В редких случаях давали что-то наподобие болгарки, ну это звучит как бред, но это правда. Давали обычные вот ножовки, и этой ножовкой нужно пилить вот эту резину. Это очень тяжело, не говоря уже о том, насколько это вредно. Паводле сведчанняў, заробак у палітычных жоўтых бірак літаральна капейкі. Астатняе забірае адміністрацыя, нібыта на ўтрыманне зняволеных. Какие-то копейки, действительно, там 10-20 рублей что-то. То есть это такое. Хотя левые бирки, они прямо зарабатывали по 100 рублей, могли заработать. То есть, это считалось хорошие деньги. У нас, больше 20 я не слышал, чтобы кто-то получал. То есть я не получал вообще ничего. Пры гэтым ці не ў кожнай калоніі ёсць сайт, дзе прапануюць купіць тавары, зробленыя зняволенымі. І нагадаем, хто яшчэ атрымліваў выгаду ад рабскай працы беларускіх зняволеных. Паводле расследавання 2022 года ад французскага выдання Disclose мінімум 10 беларускіх пастаўнікоў тэкстылю і дрэваапрацоўчых прадуктаў для Ікея десятігоддзямі мелі сувязі з папраўчымі калоніямі. Скасавала ж кантракты са сваімі беларускімі пастаўнікамі шведская кампанія ў чэрвені 2022 года праз пагрозы санкцыяў. Месяцамі раней Расія распачала паўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Марыя Сысой, Белсат. Расія ўначы чарговы раз зладзіла масаваную атаку ўкраіны. Выпусцілі больш за 400 дронаў ды ракетаў, пераважна па Кіеве. У выніку загінулі 2 асобы, не менш за 24 атрымалі раненні. Ізноў частка дронаў падчас атакі трапіла на тэрыторыю Беларусі. Паводле выдання «Флагшток» болей за 20 БПЛА заляцелі ў Гомельскую вобласць. Жыхары абласнога цэнтру чулі характэрныя гукі беспілотнікаў у мікрараёнах Навабеліца, Сяльмаш і Валатоўскі. Паведамляюць пра, цытата, глухі выбух, што прагучаў пасля поўначы на паўднёвым захадзе ад Гомля. Адзін з самых вядомых беларускіх бізнэсоўцаў, уладальнік групы кампаніяў «Санта» Александр Машэнскі трапіў пад санкцыі ў Польшчы. Сярод наступстваў замарожванне сродкаў Машэнскага на банкаўскіх рахунках і спыненне дзейнасці кампаніяў, якія яму належаць. Падрабязней распавядзе Руслан Ігнатовіч. Беларускі бізнэсовец Александр Машэнскі папоўніў нацыянальны санкцыйны спіс Польшчы. Пастанову аб ягоным залучэнні Міністэрства ўнутраных справаў і адміністравання краіны прыняло на падставе закону аб супрацьдзеянні падтрыманню агрэсіі супраць Украіны і ў мэтах нацыянальнай бяспекі. Александр Машэнскі уладальнік групы кампаніяў «Санта», пад кантролем якой такія прадпрыемствы, як «Санта Брэмар», «Савушкін прадукт» і «Санта Рытэйл».
Беларускія расследавальнікі неаднойчы даводзілі, што Машэнскі ўваходзіць у кола набліжаных да Лукашэнкі асобаў. Сувязі бізнесоўца з дыктатарам падрабязна апісаныя ў абгрунтаванні Міністэрства ўнутраных справаў Польшчы адносна залучэння яго ў санкцыйныя спісы. Гэтак пад увагу трапіла не толькі атрыманне падатковых і адміністрацыйных ільготаў, але і звесткі пра выкарыстанне працы палітвязняў на аграпрадпрыемствах, прадукцыю якіх набываюць кампаніі Машэнскага. Яны ўжо карыстаюцца падатковымі льготамі 30 гадоў. Ужо ў іх ёсць канкуренты, которые ў разы за іх меншыя, а плацяць у разы больш падаткаў. Кожны можа сам себе вырашыць, наколькі дапамагае захаванню ўжо чацвёрты дзесятак гадоў, ці канец трэцяга дзесятку гэтых ільготаў, наколькі этому дапамагае тое, што Машэнскі то в адпачынкі лётае з самі Лукашэнкі, то на інаўгурацыю прыйдзе ў 2020 годзе. Да таго ж бізнесовец мае непасрэднае дачыненне да прэзідэнцкага спартовага клубу, залучанага ў карупцыйныя схемы сям'і Лукашэнкі. Сёлета ініцыятыва «Белпол» апублікавала на гэты конт вялікае расследаванне. И в этом материале мы четко рассказали, что Александр Машэнскі является важным звеном президентского спортивного клуба, который, собственно, сам президентский спортивный клуб находится под санкциями, является одной из важнейших структур для отмывки денег семьи Лукашенко. Аднак самому Машэнскаму працяглы час удавалася пазбягаць санкцыйных захадаў. Былі чуткі, што яго ратавала падтрыманне дэмакратычных ініцыятываў у замежжы. Мне асабіста вядома з уласных крыніцаў, што Машэнскі ходзіць з кошыкам сыркоў сваіх па Варшаве, бывае ў розных кабінетах і пры гэтым лабуе за сябе. Ці да вас таксама з сыркамі Машэнскі не прыходзіў? Ну, першы раз чую пра сыркі, пра хаджэнне па Варшаве. Не ведаю, наколькі гэта як бы літаральна ці метафарычна, але... Літаральна і метафарычна таксама. Аднак доказу пра сувязі Машэнскага з кімсьці з прадстаўнікоў апазіцыі няма. Пацверджанай інфармацыі пра тое, што Александр Машэнскі фінансаваў кагосьці з апанентаў Александра Лукашэнкі, у нас няма. Цяпер жа Машэнскаму забароненае вядзенне бізнесу на тэрыторыі Польшчы, удзел у дзяржаўных тэндарах, актывы, якімі ён валодае, будуць замарожаныя, а сам бізнесовец робіцца персонаю нон-грата. Руслан Ігнатовіч, Белсат. У аб'ектыве на гэтым усё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, QR-код да яго на вашых экранах. Наперадзе спадарства чакае праграма онлайн і студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Алесем Залеўскім. Вітаю, спадарства. Сёння ў нашым фокусе будзе асоба Александра Машэнскага. З расследавальнікам Алесем Ярашэвічам разбяром матывы польскіх уладаў прызнаць беларускага мультымільянера персонай нон-грата. А таксама ацэнім сёлетні фестываль «Тутака». Ці ўдасца арганізатарам зрабіць найбольшую беларускую імпрэзу за межамі нашай краіны. Гэтыя тэмы неўзабаве, а пакуль агляд найцікавейшых артыкулаў нашай старонкі Белсат.ю. Шмат хто з беларусаў зазнаў непрыемнасці. З асабістых рахункаў раптоўна зніклі грошы. Прычына – тэхнічны збой у банкаўскім працэсінгавым цэнтры. Менавіта праз яго праходзіць большасць аперацыяў з карткамі. Праблема закранула кліентаў Беларусбанку, Белінвестбанку і Белаграпрамбанку. Мой калега Алесь Новаборскі прааналізаваў сітуацыю. Спачатку скасаваць праблему абяцалі цягам некалькіх гадзінаў, але на аднаўленне сістэмы спатрэбілася куды болей часу. Станам на раніцу 10 ліпеня цэнтр заявіў, што балансы ўсіх кліентаў прыведзеныя ў парадак. Аднак у садсетках людзі працягвалі паведамляць пра адмоўны баланс на рахунках. Журналісты нашага сайту патэлефанавалі ў працэсінгавы цэнтр, аднак прычыну збою ім так і не назвалі. На гарачай лініі толькі растлумачылі, што закавыка была ў тэхнічнай памылцы апаратна-праграмнага комплексу, і гэта не вынік хакерскай атакі. На думку экспертаў, збой мог быць выкліканы праблемамі з абсталяваннем або сувяззю, напрыклад, праз непагадзь ці тэхнічныя працы. Беларусь працягвае шукаць новыя гандлёвыя магчымасці на афрыканскім кантыненце. Міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў нядаўна заявіў, што супраца з Афрыкай паспяхова развіваецца. Мой калега Арсен Руденка паспрабаваў высветліць, ці сапраўды ёсць поспехі, пра якія кажа Рыжанкоў.
Пасля выставы ў Белагра Беларусі, маўляў, удалося наладзіць сувязі з Нігерыяй і Зімбабве, а цяпер спадзяюцца на Гану, Мазамбік і Батсвану. Аднак, калі зірнуць на лічбы, то яны выглядаюць не надта аптымістычна. Паводле эканамісткі Алісы Ржычэнкі, Беларусі складана канкураваць на гэтых рынках. Пакупніцкая здольнасць там нізкая, а дастаўка туды дарагая. Адзіны варыянт – гэта вытворчасць на гэтых рынках. Але, як показала практыка, калі ўлады арганізоўваюць прысутнасць сваіх прадпрыемствах на вонкавых рынках, як правіла, грошы не вяртаюцца ў Беларусь, то бок ствараюцца карупцыйныя схемы і махінацыі. Нягледзячы на гэта, улады Беларусі заяўляюць пра рост продажу прамысловай прадукцыі ў Афрыку за мінулы год амаль на 50%. Падрабязнасці шукайце ў матэрыяле Арсена Рудэнкі «Гандаль як у казцы» на нашым сайце ў інтэрнэце. Улады Беларусі плануюць чарговае новаўвядзенне – адзіны дзень прыборкі. Ініцыятыва, што нібыта мусіць дапамагчы грамадзянам зразумець, калі, дзе і як прыбіраць у кватэры, на лецішчы або ў двары. Вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кныровіч у сваёй аўтарскай калонцы на нашым сайце параўнаў такую ідэю з вяртаннем у часы савецкіх суботнікаў. Аднак, зазначае эксперт, цяпер іншы час. Людзі жывуць паводле розных працоўных графікаў, таму чыноўнікі пастанавілі, пара спарадкаваць усё. І праз абмеркаванне абралі чацвер для навядзення чысціні. Пры гэтым новыя правіла добраўпарадкавання, уведзеныя ў траўні, ужо распісваюць нават вышыню травы ў агародзе ды форму насыпаў з будматэрыялаў. Што стаіць за гэтую ініцыятыву? На думку Александра Кныровіча, найперш патрэба прадэманстраваць, што ўсё пад кантролем дзяржавы. За парадкам сочыць строга і дакладна. Больш разважанняў эксперта на нашым сайце. Ужо заўтра на Падляшшы стартуе адзін з самых чаканых летніх фестываляў – «Тутака». Гэта не проста музыка, гэта сустрэча людзей, ідэяў і свабоды. 3 дні жывой атмасферы, яскравых канцэртаў, лекцыяў, майстар-класаў і адкрытых размоваў. Мае калегі са старонкі Белсат.ю зрабілі падрабязны анонс гэтай імпрэзы. Фэст пройдзе з 11 до 13 ліпеня ва ўрочышчы Борык. Наш тэлеканал – галоўны інфармацыйны партнёр падзеі. Штовечар на ютуб-канале Белсат Мьюзік можна глядзець жывую трансляцыю канцэртаў а 22 гадзіне беларускага часу. Але «Тутака» – гэта не толькі музыка. У праграме фэсту паказы дакументальных фільмаў, лекцыі ад вядоўцаў Белсату, выставы, інтэрактывы ды шмат іншага. Уваход на беларускі опен-эйр бясплатны. Расклад фестывалю з падрабязнай інфармацыяй ёсць на нашай старонцы ў інтэрнэце. Чаму рыбнаму каралю Александру Машэнскаму не ўдалося ўсядзець на 2 крэслах, а таксама як еўразвяз успрымае рыторыку Сергея Ціханаўскага, запрашаю на абмеркаванне самых важных падзей чацвярга ў студыі Белсат. І пачнем нашае выданне тэмай, якая закранула шмат каго з беларусаў. Гэта тэхнічны збой банкаўскі. З гэтай нагоды мы запусцілі спадарства для вас апытанку, у якой можна ўзяць удзел. Яна ананімная і таму бяспечная. Мы да вас звярнуліся з пытаннем. Ці паўплывае банкаўскі збой на давер да банкаў? Выказвайце, калі ласка, свае меркаванні. Варыянты адказаў такія. Не, збой здараюцца. Так, па мне моцна ударыла, і як быў нізкі давер, так і застаўся. І менавіта на гэты момант, менавіта трэці варыянт лідаруе, які быў нізкі давер, такі і застаўся. За гэта прагаласавалі 64% нашых гледачоў. На другім месцы не, збоі здараюцца, 27%, і 8% кажа пра тое, што моцна ударыў гэты тэхнічны збой па беларусах. Так, але пытанка яшчэ будзе цягам нашага эфіру працаваць. Яна бяспечная, ананімная, таму, калі ласка, скарыстайцеся з гэтай магчымасці, каб нам усім лепш зразумець маштаб гэтага тэхнічнага збоя, пра які кажуць беларускія ўлады. Мы ж да нашай асноўнай тэмы студыі. Мультымільянер Машэнскі, якога гадамі не маглі залучыць у санкцыйны спіс, цяпер неўязны ў еўразвяз. Там ён бавіў шмат часу і вёў бізнес з інфармацыі расследавальнікаў, каб дапамагаць кіраўніку Беларусі з доступам да еўрапейскіх банкаў.
Польшча залучыла беларускага бізнесоўца Александра Машэнскага ў нацыянальны санкцыйны спіс. Адпаведную пастанову прыняло Міністэрства ўнутраных спраў. Абгрунтаванне адзначаецца, што Машэнскі звязаны з Лукашэнкам. Там, по сути дела, короче, ты тот завод готов забрать. І ўскосна падтрымлівае агрэсію Расіі супраць Украіны. Цяпер яму забаронены заезд на тэрыторыю Польшчы і ў перспектыве ў шэнгенскую зону. Ягоныя рахункі будуць замарожаныя, а кампаніі, што належаць бізнесоўцу, спыняць працу. Летась польскі тэлеканал ТВН-24 выпусціў расследаванне пра тое, што Машэнскі свабодна ездзіць у Польшчу, здымае ў Варшаве кватэры ды вядзе бізнес. Пры гэтым карыстаецца аўтамабілем на дыпламатычных нумарах. З інфармацыі тэлеканалу дазвол на пражыванне Машэнскі атрымаў ад ураду Матэўша Маравецкага, які да 2023 года займаў пасаду польскага прэм'ера. Акрамя таго, Машэнскі афіцыйна быў ганаровым консулам Ісландыі ў Беларусі. З астравною краінаю яго звязваў бізнес. Кампанія «Санта Брэмер», якой валодае бізнесовец, купляе там рыбу. Гэты статус абараняе яго ад санкцыяў, якія еўразвяз спрабаваў накласці неаднаразова. Расследавальнікі з бюро медыа высветлілі, што цягам мінулых месяцаў статус консула Машэнскі страціў. Што далей у сувязі з гэтым чакае Машэнскага, абмяркуем з нашым госцем. Алесь Ярашевіч, журналіст-расследавальнік праекту «Бюро медыа», ўжо цяпер з намі на сувязі. Добры вечар, спадар Алесь. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Прывітанне, спадар Алесь. Вітаю, калегі. Калі ласка, Алесю, чаму, на твою думку, менавіта цяпер толькі гэта здарылася? Бо ўжо ж гадамі вядома пра сувязь Машэнскага з уладамі Лукашэнкі. Гэта нейкая бюракратыя следчая, так, ці новыя факты нейкія выплылі? Табе штосьці вядома пра гэта? Машэнскага даўно хацелі ўнесці ў санкцыйныя спісы яшчэ ў далёкім 2012 годзе, а потым ізноў пасля пратэстаў 2020 года падымалі пытанне, каб яго ўнеслі ў санкцыйны спіс. Але ён прадпрымаў высілкі, каб гэтага не здарылася, наймаў лабістаў, каб на яго не наклалі санкцыі. І паспяхова гэта рабіў, але проста да яго было шмат увагі, ён такая даволі спрэчная фігура, бо, напрыклад, я разумею, чаму, напрыклад, яго не могуць ніяк унесці ў еўрапейскі санкцыйны спіс, бо ён блізкі да Лукашэнкі, пра гэта мы ведаем, але як быццам вынимаў яго нейкіх персанальных выгад, якія ён атрымлівае для сябе, для свайго бізнеса, для гэтай блізасці. І таму яго ніяк не маглі ўнесці у санкцыйны спіс. Плюс ёсць краіны, якія кожны раз блакуюць падобныя санкцыі, як, напрыклад, Словакія альбо Венгрыя, якія выступаюць у абарону Беларусі. Недавно было расследаванне польскага выдання пра тое, што Машэнскі вядзе бізнес у Беларусі, вядзе бізнес у Расіі, у яго ёсць кампаніі ў Еўропе і гэтак далей. Ён ездзіць туды-сюды на машынах на консульскіх нумарах. І пасля публікацыі гэтага расследавання, я думаю, што польская грамадскасць была абураная, і органы мясцовыя пачалі проста праверку, і што прывяло ў выніку да таго, што раз мы не можам унесці яго ў санкцыйны спіс на ўзроўні еўрапейскага звяза, то хаця б увядзем супраць яго нацыянальныя санкцыі Польшы. Вы кажаце пра тое, што хаця б увядзем нацыянальныя санкцыі. Сапраўды, гэта нацыянальныя санкцыі, якія ўвяла Польшча, то паўстае пытанне, а што з гэтага будзе Машэнскаму? Па-першае, гэта не ідзе гаворка пра санкцыі цэлага еўразвязу, то бок застаецца шмат варыянтаў абыходу санкцыяў, на мой погляд. Менавіта вы займаецеся расследаваннямі і шляхоў у тым ліку абыходжання санкцыяў, то якія наступствы для Машэнскага? Я думаю, што трэба пачакаць і паглядзець, што будзе далей. Мы ведаем дакладна, што ў яго ёсць кампаніі, напрыклад, у Польшы і у Літве. І, напрыклад, літоўская кампанія «Санта Трейд» гэта, па сутнасці, такі хаб, праз які Машэнскі ўвозіць рыбу з Ісландыі, з Нарвегіі ў Беларусію. Яна знаходзіцца ў Клайпедзе, у порце клайпедскім, і проста праз яе гэтую рыбу правозяць у Беларусь з Европы. Літва не ўводзіла персанальныя санкцыі супраць
Александра Машэнскага, таму тут як бы такой пагрозы для менавіта ягонага літоўскага бізнесу няма. А вот я думаю, што з польскім бізнесам могуць быць праблемы, хаця як вы і кажаце, што ёсць ужо шэраг як бы спосабаў, як можна гэтыя санкцыі абысці, просто перапісаць яго на давераных асобаў альбо на сваякоў. І в прынцыпе Александр Машэнскі ўжо працуе як бы ў гэтым кірунку. Мы прынамсі ведаем, што ў Літве, напрыклад, літоўская фірма Санта-Трейд, ён быў першапачаткова ён быў яе ўладальнікам праз беларускую кампанію Санта-Брэмер, а потым структура ўласнасці памянялася і зараз фірмай фактычна валодае ягоная дачка. Ну і Алесю, гэта цікава, што ты кажаш датычна таго, што все это лёгка абыходзіцца, так, і таму это выглядае, ёсць, можа быць, з'явіцца падазрэнне, што это больш такое палітычнае рашэнне, так, а не такое канкрэтнае эфектыўнае з боку Варшавы датычна Машэнскага. Цікавае пытанне, я б хацеў бы яго можа пазней абмеркаваць, але для мяне таксама важна гэта пытанне ярлыка, так, што і ад журналістаў таксама адчуваць, што Машэнскі гаманец Лукашэнкі, так? Ці в прынцыпе расследавальнікі даказалі калі-небудзь бы такое? Што ён фактычна з'яўляецца гаманцом, бо і ў матывацыйнай часткі, так, якая гучыць па рашэнню Машэнскага, там нібыта, што Лукашенка праз Машэнскага, так, доступ ягоны да банкаўскай сістэмы, так, еўрапейскай можа выкарыстоўваць. Ну, от гэтых якраз такі нюансаў я не ведаю, але калі казаць класічна, да, то яго цяжка назваць гаманцом Лукашэнкі. Нават мне здаецца, што немагчыма. Пра што вот я раней казаў, што ёсць шэраг бізнесоўцаў, такія там, як, напрыклад, Алексей Алексін, альбо Мікалай Варабей, альбо там Сергей Цецерин, альбо іншыя людзі, якія блізкія да Александра Лукашэнкі. І яны карыстаюцца гэтай блізасцю, яны атрымліваюць там пэўныя прэферэнцыі для сябе і для свайго бізнеса і гэтак далей. Некаторыя ўвогуле лічаць, што яны проста такія номінальныя ўладальнікі бізнеса, які вядзе сям'я Александра Лукашэнкі. Пра Машэнскага гэтага сказаць нельга, бо весь свой бізнес спачатку там быў пабудаваны ягоным бацькам, а потым ён яго падхапіў і сам як бы развіваў ужо, то бок ён сам дамогся поспехаў. Я, дарэчы, перад эфірам вырашыў глянуць, якія паказчыкі ў ягоных кампаній за мінулы год. І на дзіва пабачыў, што там вельмі вялізныя цифры. Я паглядзеў дадзеныя кампаніі Савушкін прадукт, Санта-Брэмер і Санта-Рэтэйл. Гэта тры асноўныя актывы Александра Машэнскага. Дык вось, выручка гэтых трох кампаній за мінулы год 2,4 мільярда даляраў. Гэта прыкладна 3% ад беларускага ВУПа. Уявіце сабе, пра якія лічбы ідзе гаворка. Але персанальных санкцый, персанальных выгод, да, нейкіх бенефітаў Машэнскі быццам бы і не мае. Так, Санта-Брэмер знаходзіцца ў свабоднай эканамічнай зоне Брэст і карыстаецца і падатковымі ільготамі, і мытнымі ільготамі і гэтак далей, але гэта не персанальныя ільготы, гэта ільготы, якія дадзеныя усім рэзідэнтам свабоднай эканамічнай зоны. Таму тут як бы цяжка сказаць, што вот ён менавіта за нейкай такой блізасці атрымаў нейкія выгады, і таму цяжка назваць яго кошельком Лукашэнкі. Можа быць, у праваахоўных органах Польши ёсць нейкая дадатковая інфармацыя, але прынамсі, вядома, напрыклад, што Александр Машэнскі, ён уваходзіць у там раду ці там савет, ці як правильно назваць, праўленне прэзідэнцкага спартыўнага клуба, які ўзначальвае Дмітрый Лукашенко. Гэта такая як бы кармушка сям'і, да, даўным-даўно. Ну і ён лётаў на прыватных самалётах разам з Дмітрием Лукашенко некалькі разоў там у розныя краіны і гэтак далей. То бок, ён не шэраговы бізнесовец, скажем так. Але паспяховы, так, прынамсі, вынікае з твайго расповеду. Будзем сачыць за этой тэмай. Вельмі цікава. Я спадзяюся, што сачыць будзем не толькі мы, але журналісты-расследавальнікі менавіта, як далей будзе складвацца лёс Машэнскі. Дзякуй вялікі. Алесь Ярашэвіч, журналіст-расследавальнік з бюро медыа быў з намі і выдатна растлумачыў, я лічу, сітуацыю вакол Александра Машэнскага. У Радзе Еўропе прашлі дэбаты на тэму вызвалення палітвязняў Лукашэнкам пасля прыезду ў Менск да радцы Трампа Кіта Келлага. Як Еўразвяз успрыняў вызвалення Сергея Ціханаўскага, якія перспектывы дыалогу паміж Менскам і Брусэлем? Мой калега Алесь Сіліч паразмаўляў з латышскімі еўрадэпутатамі Іверсам Іепсам і Мартэншам Стакісам.
Господин Иобс, давайте начнем с вас. Главное событие в Беларуси – это освобождение 14 политзаключенных, в том числе Сергея Тихановского. Есть информация, что готовится указ якобы об освобождении еще 16 политзаключенных. Вам кажется, это какой-то широкий жест со стороны диктатора, либо это снова хитрая игра, в которую он играет уже годами, если не десятилетиями? Добрый день. Я думаю, в первую очередь, что это хорошо, что эти люди на свободе, безусловно. Да. Но, с другой стороны, мы не должны как-то переоценивать то, что происходит. И, насколько я понимаю, это все делалось в том контексте, что Лукашенко просто имеет повод для того, чтобы говорить с Стивом Виткофом, который был в Минске, и таким образом налаживать свои какие-то отношения, по его мнению, с Соединенными Штатами, с Западом. Но я не думаю, что это будет иметь какую-то долгосрочную перспективу или долгосрочные последствия. В этом смысле я думаю, что с точки зрения Европейского Союза Беларусь остается союзником, к сожалению, агрессора Российской Федерации. Господин Статис, вы согласны с такими мнениями? Почему? Ну, если вор украл 10 миллионов, и потом 1 миллион он дает обратно, говорит, смотрите, я хороший вор, он все-таки вор. Да. Это не меняет ситуацию. Я согласен с господином Иобсом. Он союзник России, он осуществует гибридную войну против своих соседей, Латвии, Литвы, Польши. И он не соблюдает прав человека. И пока он это не прекратит, то ничего не будет меняться. Он 16 или 14 людей отпустил, наверное, сегодня уже 15 арестовал. Так что баланс этого не меняется. И, видимо, как показывает этот случай, воровать можно не только деньги, но и свободу других людей. Вот. Но в то же время я думаю, что та ситуация, которая вообще в Беларуси сейчас наблюдается именно с политзаключенными, я думаю, что это вообще скандал. И я думаю, что люди и в этом доме, в Европарламенте должны знать больше о том, что там происходит, потому что это действительно что-то в таком общеевропейском масштабе, это несравненно жестче, более брутально, более издевательски над теми людьми, которые в основном в 2020 году просто вышли на улицы, чтобы протестовать против диктатора. Вот Сергей Тихановский, кстати, он должен был сегодня быть здесь и сидеть в одном из кресел, но визит делегации заключенных бывших отложен до осени. Как вы оцениваете его деятельность? Он вместо реабилитации, похоже, очень активно начал деятельность свою, уже раздал там более десятка больших интервью, но не все его заявления белорусами воспринимаются однозначно позитивно. Например, он призвал своих сторонников собрать 200 тысяч евро за короткие сроки, потом обиделся публично, что этого не произошло. Вот как вы оцениваете его деятельность в первой неделе после освобождения и какую роль, какое место видите в политической карте, на политической карте в будущем его? Но мне легко здесь сидеть и об этом говорить, потому что я никогда не был в тюрьме. Если человек был в тюрьме, его пытали, он потерял, это видно, что его пытали, и он сразу после этого может и активно уже начать работать опять ту работу, которую он делал перед этим, то есть работать против режима. Для меня это, я даю только честь. И я не буду критиковать, это, наверное, не мое дело. Насчет денег, конечно, тут надо быть осторожным, потому что Евросоюз помогает также и офису мадам Тихановской довольно много. Так что это, наверное, вопрос, который надо очень осторожно смотреть. Я не прошу критиковать Сергея Тихановского, но вот как вам видится его деятельность, активность? Я думаю, что активность? в первую очередь мы должны все быть очень рады, что он на свободе, что он между нами и что он может рассказывать именно как свидетель того, что там происходит, потому что это действительно, это не просто какие-то такие точечные политические репрессии, это очень массово и очень брутально, и очень опасно для жизни и здоровья тех людей, которые там находятся. Это действительно уже граничит с преступлением против человечности, что там происходит, не говоря о всяких европейских конвенциях, о пытках и так далее. В этом смысле это очень хорошо. Что касается его самого, действительно, не нам давать ему совет, потому что
что он находится в совсем другой жизненной ситуации. Но если бы, то все-таки, я думаю, что у него есть очень сильная поддержка, это его жена, которая имеет уже очень сильную репутацию, которая в этом доме очень хорошо знакома. Мы с ней говорили по несколько раз насчет того, что там происходит. В этом смысле, я думаю, что это может стать одним таким очень сильным тандемом. В том смысле, что, конечно, сейчас, выходя после всего этого времени, у него, конечно, психологически трудно, безусловно, но я думаю, что есть все предпосылки для того, чтобы он стал действительно вторым лицом белорусской оппозиции. Скажите, вот завершились недавно дебаты по Беларуси. Мы с интересом за ними следим. И для белорусов, для освобожденных политзаключенных, для семей, которые все еще остаются за решеткой, это очень важно, когда вы здесь говорите о нас. А насколько это важно для вас? Здесь важно говорить, ну, скажем так, рассказать рассказы, то есть о живых людей, о них опыте и так далее. Это работает, потому что все понимают, какая ситуация, но когда мы уже начинаем говорить в этом уровне, что уже о каждом лично, который в тюрьме сидит, это уже дает другой эффект. Например, Николай Статкевич, мы о нем не слышали уже сколько, да? Павел Северинец. Да, и Виктория Кульша, если я правильно говорю, очень озаботилась, какая у нее здоровье, мы тоже давно об этом не слышали. И как раз вот эти личные рассказы, если мы можем и показать кого-то из этих оппозиционеров здесь и соорганизовать встречи с другими депутатами, я думаю, что это работает лучше всего. То есть я говорю, что может быть меньше политики, больше таких личных опытов, личных рассказов о том, что реально происходит в той тюрьме, которую вот этот диктатор сделал в вашей стране. Для вас насколько это важно? В первую очередь, если посмотреть на то, что там происходит, я думаю, что они, конечно, работают в тандеме, в смысле Путин и Лукашенко. И то, что сейчас происходит после начала полномасштабной агрессии России с поддержкой Беларуси в Украине, это, я думаю, что уже сейчас то, что мы видим, это запугивание и в России, и в Беларуси, то, что массово запугиваются все какие-то гражданские нормальные демократические инициативы, просто глушатся тем, что происходит массовые репрессии, посадки на 20 лет, все эти пытки и все, да, такие сталинские сроки за твиты, за репост, за чего-то такого. И в этом смысле это, конечно, должно тревожить нас, потому что это у нас рядом, и, конечно, особенно для тех стран, которые граничат с Республикой Беларусь. Но что касается Беларуси как таковой, я думаю, что в первую очередь даже в это время тяжелое, безусловно, мы не должны забывать о том, что мы должны рассказывать о том, что это отдельная уникальная страна со своей культурой, а не просто какой-то сателлит России и что-то вроде этого, потому что это иногда забывают. И это можем чувствовать везде, к сожалению, и в Европе. То, что мы должны все-таки говорить о том, что Беларусь — это не Россия, что там тоже есть демократическое движение, что эта страна должна быть цивилизованной европейской страной. Если можно добавить, я думаю, что судьба Беларуси очень связана с судьбой Украины. Если Запад позволит Путину выиграть эту войну, я думаю, это будет не только трагедия для Украины и трагедия для нас, как в Европе, это будет большая трагедия для Беларуси, потому что Путин не допустит, чтобы эти люди, которые там воруют, изнасилуют и убивают, конечно, чтобы они вернулись в Россию. Он их отправит, наверное, все-таки в Беларусь. Там будет новый плацдарм, который будет, конечно, угрожать нам здесь, в Европе, но это будет трагедия не только для нас, это будет трагедия для всех людей, которые живут в Беларуси. И наоборот, если Путин эту войну проиграет, когда это обязательно произойдет, это, конечно, для Лукашенко тоже означает, что и он потеряет свою власть. Поэтому Лукашенко сам заинтересован в этом замороженном конфликте, потому что это, наверное, единственный шанс у него удержаться у власти. Так что то, что как здесь будет, как мы будем помогать Украине, очень будет влиять и на то, что произойдет в Беларуси.
Латвия уже демократическая страна уже более 30 лет. Здесь любят слово «диалог». И пытаются иногда периодически создавать этот диалог с Лукашенко. Я знаю, что лет 10 назад его неоднократно пытались пригласить в Брюссель на какие-то переговоры. Он не приезжал, естественно. На ваш взгляд, возможен ли в принципе диалог с Лукашенко и на каких условиях? Ну, в каком-то минимальном все-таки объеме он должен быть. Потому что, например, когда мы идем на новые санкции, кто-то все-таки должен спросить или у него, или каких-то людей вокруг него: так давайте, может быть, вы прекратите это делать, или будут новые санкции. И если он говорит: нет, мы будем продолжать делать то, что мы делали, мы считаем, что это правильно, тогда мы знаем, что мы идем на следующие санкции. Из-за этого тогда теряет весь смысл санкций, потому что санкции все-таки это шаг за шагом все-таки заставить делать то, что мы ожидаем. И мы же ожидаем, что у нас будет хороший сосед, который не воюет с нами, который не угрожает нам каждый день, который не питает своих людей и не помогает другим таким же диктаторам. Ну, как видим, это не дает такой результат сразу, но придет этот уровень, когда уже давление будет настолько сильное, что просто режим рухнется, как мы это видели, например, в Сирии и других местах. Режим рушается очень быстро. Это может просто случиться в один день. Что все, когда еще неделю назад все говорили, что там такая диктатура, что никогда ничего не поменяется, и вдруг после 2 недели мы видим там уже что-то совсем другое. Так что долго он не поддержится, так, это я уверен. Вы согласны? Я думаю, что в первую очередь Запад не должен вестись на эту роль, самопридуманную Лукашенко как посредника. Мы помним все эти истории: Минск-1, Минск-2 и так далее. Это понятно, что он никакой не независимый посредник. К сожалению, политически он сателлит Путина и будет таким оставаться. Но в то же время, конечно, мы должны иметь и эластичную дипломатию в том смысле, что воспользоваться некоторыми склонностями белорусского руководства, например, для гуманитарных соображений, как, например, то же самое освобождение Тихановского. Я думаю, что это хорошая вещь. Мы помним его роль в том, что происходило в истории с Пригожиным и с Вагнером. Да. Это тоже было интересно. Так что мы должны следить, что там происходит, но в то же время не должны вестись на то, что это самостоятельный игрок. Спасибо. Сегодня с нами тут у студии Европейского парламента были евродепутаты от Латвии Марчис Статис и Иварс Иепс. Алексеевич Белсат, Страсбург, Франция. Вяртаемся ў студыю Белсад, гэта жывы эфір, і нагадваем спадарству пра лайкі і каментаванне. Як зрабіць гэта бяспечна, можна паглядзець інструкцыю ў апісанні нашага відэа, а мы крочым далей. Заўтра на Падляшшы, блізу мяжы з Беларусю, распачнецца фестываль Тутака. Беларусы збяруцца ва ўрочышчы Борык ужо 5-й год запар. Гостей чакае багатая праграма: канцэрты, лекцыі, майстар-класы, агулам дзесяткі імпрэзаў 3 дні запар. Наш тэлеканал выступае галоўным інфармацыйным партнёрам фэсту. Напрыклад, наш YouTube-канал Белсат Music будзе весці жывыя трансляцыі ўсіх вечаровых канцэртаў фэсту. Запланаваныя выступы Мандзіка, Ілі-Ілі, Крамбамбулі, Наві-бэнду ды іншых. Акрамя таго, госці тутакі змогуць сустрэцца з вядоўцамі Белсату, Тимохам Акудовічам, Кацярынай Ваданосавай, Александром Кныровічам, Александром Гойшыкам ды іншымі. А ў нашых інфармацыйных і забаўляльных праграмах, а таксама ў сацыяльных сетках можна будзе сачыць за падзеямі фэсту. Тутака будзе адбывацца ў мясцінах знакавых для многіх пакаленняў беларусаў, ва ўрочышчы Барок пры мястэчку Грудак. Там цягам болей чым 20 год праходзіў так званы беларускі Вудстак, легендарны фестываль басовішча. Ці удасца арганізатарам Тутакі, калі не пераплюнуць, дык прынамсі адпавядаць статусу Open-Air, дзе сабраныя найлепшыя здабыткі беларускай незалежнай культуры. Мы запыталі у старшыні фундацыі Тутака Паўла Станкевіча. Po pierwsze, Basowicz to prosta muzyka, pełne nazwanie, to festiwal młodej muzyki Białorusi, da? A u nas sprawa idzie про kulturę, ale przede wszystkim sprawa idzie про громадство. My pokazujemy, jak kultura i nie tylko kultura może budować klasne, współczesne, rozumne громадство. I właśnie to taka różnica, kiedy kazać про объемы
то мы уже пасловішча прасцягнулі 2 гады таму. Уявіце сабе, у гэтым годзе у нас будзе 25 гуртоў выступаць на 2 музычных сцэнах, на 3-й сцэне дадаткова і ў намёце адным велізарным, і ў яшчэ іншых некалькі кропках будзе агулам 52 іншыя актыўнасці, такія як дыскусіі, такія як майстар-класы для дзяцей, заняткі для дзяцей, лекцыі, сустрэчы, прэзентацыі і шмат чаго. Таму, глядзі, 25 гуртоў, 52 розных іншых падзеяў і дадаткова асобныя кропкі ці кірмаша, ці асобныя кропкі іншых НДА, такіх як Байсол, як Цэнтр культуры, беларускай культуры у Білостоку, такіх як Камунікат, такіх як Вясна. Мы стараемся запрашаць усіх, адкрываем дзверы для іншых арганізацый. Мы разумеем, што мы цяпер самая буйная беларуская падзея у свеце па-за межамі Беларусі. І мы збіраем тут рэальна шмат аднадумцаў, якія паказваюць, тут гэта не дзеля толькі тутакі, гэта дзеля агулам грамадства. Мы разумеем, што проста патушыць гэта адна рэч, але калі адразу пад гэтую тусу ты можаш дазнацца, нават памяняць свае думкі, дазнацца чагось цікавага, і пазней гэта ўплывае на цябе, як ты сябе паводзіш у грамадстве. Вось гэта наш шлях у дэмакратію. І не толькі беларускую дэмакратію, бо дэмакратія гэта штось такое, што трэба захоўваць і за што трэба клапоціцца ў любой краіне міра. Будем толькі спадзявацца, што надвор'е будзе спрыяльнае і дазволіць правесці гэты фестываль, пакуль прагнозы аптымістычныя. На гэтым у нас усё у студыі Белсат. Будзем удзячныя за ўпадабанні і каментары пад нашай трансляцыяй у YouTube. Там, як вы ўжо казаў, знойдзеце інструкцыю, як зрабіць гэта бяспечна. Ну а цяпер прапануем спадарству агляд найцікавейшых публікацый з сацыяльных сетак. Белсат онлайн вашай увазе. Эра 70-гадовых палітыкаў заканчваецца. З гэтым цяпер легендарным лозунгам яшчэ малады і амбіцыйны Лукашенка ішоў палітыку. Лукашенка, які крыху больш як праз месяц адзначыць 72-годдзе. Дзяржаўная прапаганда любіць у ружовых колерах апісваць першыя гады ягонага прэзідэнцтва. Але таго лозунгу не згадвае. Мы прапануем выправіць гэтую хібу і ўспомніць праўдзівую гісторыю, паколькі днямі мінуў 31 год з моманту першых прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Цалкам відэа глядзіце ў тэлеграм-канале Белсату. Вы знаете, средства массовой информации должны быть различными. Пусть будет и государственным, пусть будет негосударственным. Но то, что происходит сегодня на государственном телевидении, вы же видите, что происходит? Вранье идет, сплошное вранье. Если ты не благонадежен, с тобой контракт не заключают. Что это за дикость? Это же пещерная политика в государстве. Каманда вандроўнікаў Белсату працягвае сваё падарожжа польска-беларускім памежжам. У новым выпуску падляшскіх вакацыяў у горад Радзівілаў, славянская альтэрнатыва навагодняй ялінцы і парады, куды вешаць саламянага павука. Акрамя таго, маленькі падарунак для гледачоў. Прэм'ера песні ад Улі і Іллі. Прадстаўляем фрагмента, цалкам новы трэк, ды ўвесь выпуск глядзіце на YouTube-канале Белсат Лайв. Добрый вечер. Я Уля Павлович з гурта «Теста». Вось моя новая песня. Давай! Май порой в оксамитовом сне. И что мроется мне, что мроется мне, не что мроется мне. Это мроется мне. Все туманы дождей.
Посмажанное деликатное мясо, свежий сакавіты памідор, салат, хрумскі хлеб ды пяшчотны соус. Аматары ўжо здагадаліся, пра што я. Адныя лічаць кебаб ежаю багоў, іншыя шкодным фастфудам. Спрэчкі вакол гэтай стравы не сціхаюць дзесяцігоддзямі. І хто мае рацыю? Як кажуць, усё добра ў меру. Нават дактары не забараняюць яго спажываць, але з адным удакладненнем – выбірайце добрую якасць. Раніца з Белсатам папрасіла кухара Алексея Масетича падказаць некалькі лайфхакаў пошуку найсмачнейшага кебабу. Відэа дзеліцца старонка Белсату ў Фейсбуку. Пачынаем з хлеба. Калі сваё печыва цудоўна, хутчэй за ўсё, гэта ўжо на 50% будзе вельмі смачны кебаб. Другое, свежая гародніна. Яе не павінна быць таксама вельмі мала, але зашмат таксама не павінна быць. Ну і мяса. Мяса павінна быць сакавітым, добра прыпраўленым, у выпадку з курай, але у выпадку з валавінай і баранінай хутчэй за ўсё моцныя марынады там не патрэбны. У мяне сцямнела, грыміць здалёк, мабыць, зноў пане піша Светлана ў нашай чаце трансляцыі. Ну, спадарства, трымайцеся, у каго там, хто акурат знаходзіцца пад цыклонам. На гэтым у нашай эфіры вечаровым ўсё. Дзякуем за вашу ўвагу, а таксама каментары і упадабанні. З вамі працавалі Анастасія Русецкая. Алесь Залеўскі. До новых сустрэчаў на Белсаце.